Топ-чыноўнікаў судзяць за здраду дзяржаве. На Беларусь-каліі усхваляюць шпіца Лукашэнкі, а праўладны актывіст прызнаецца ў любві кіраўніку замежнай краіны. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Дваім топ-чыноўнікам пагражае па 25 гадоў турмы за хабар і здраду дзяржаве. 27 мая ў Мінску пачаўся закрыты суд над двума мужчынамі, чые ініцыялы цалкам супадаюць з імёнамі колішніх лукашэнкаўскіх функцыянераў. Гэта былы намеснік міністра транспарту Андрэй Іваноў і кіраўнік управлення Мінфіна Александр Карзюк. Іваноў да прызначэння ў міністэрства ўзначальваў прадпрыемства, якое абслугоўвае сістэму Білтол, якая збірае плату за праезд па беларускіх дарогах. У Мінтрансе ён працаваў да сакавіка 2020 года. Пасля ён раптоўна сышоў па пагадненні бакоў. Іванова і Карзюка вінавацяць у атрыманні хабару ў буйным і асабліва буйным памерах, а таксама па артыкуле здрада дзяржаве, здзейсненая службовай асобай, якая займае адказную пасаду. У чым сутнасць абвінавачвання невядома. Па суме артыкулаў былым чыноўнікам пагражае да 25 гадоў турмы. Яшчэ адна незвычайная праява культу асобы Лукашэнкі. На Беларусь-каліі пайшлі далей за ўсіх і вырашылі ўганараваць нават не самога Лукашэнку, а яго сабаку. Камбайн для здабычы руды там назвалі ў гонар галоўнага шпіца Беларусі – Умка 550. І логіка назвы тлумачыцца тым, што Умка – гэта вынік асабістага даручэння Лукашэнкі па вырабе імпартазамяшчальнай тэхнікі. Раней на Беларусь-каліі яе выраблялі сумесна з нямецкай кампаніяй. Цяпер жа гэта нібыта на 80% айчынны камбайн. На прэзентацыі замест горнай пароды ён крашыў бетонны блок. Умка – гэта улюбёны сабака Лукашэнкі, якога той цягае за сабой паўсюль. Нядаўна ён прымаў даклад генерала падчас вайсковых вучэнняў і глядзеў парад у Маскве. Таму не дзіўна, што культ асобы накіраваўся не толькі на Лукашэнку, але і на набліжаных да яго істот. І яшчэ крыху пра Умку і ягонага гаспадара. У чацвер прэс-служба Лукашэнкі апублікавала фота, на якім ён разам з сябрам-бізнесменам Сергеем Цяцераным пазіруе на палявой дарозе. Лукашэнка на матацыкле з каляскай, чырвонай мігалкай і Умках на каленях, а Цяцерын на скутары. За іх спінамі яшчэ адзін мапед і джып-аховы. Гэта такая сабе чарговая нягеглая спроба піару. Маўляў, паглядзіце, які ж ён усё-такі чалавек ад зямлі і блізкі да людзей. Але ж як звычайна, Лукашэнка ў чарговы раз грэбуе правіламі дарожнага руху, якія абавязваюць кіроўцаў матацыкла і мапеда надзяваць шлем. Тое ж тычыцца і пасажыраў матацыкла. У ранейшых выпадках, калі Лукашэнка ехаў за рулём аўто непрышпіленым, могуць быць агаворкі. Правілы дапускаюць такое ў некаторых выпадках, напрыклад, па медыцынскіх паказаннях. Але са шлемам усё адназначна. Яго трэба надзяваць абавязкова. Парушэнне правілаў эксплуатацыі транспартнага сродку прадугледжвае штраф да адной базавай велічыні, а на сёння гэта 40 рублёў. У сераду падчас наведвання завода Лехмаш у Оршы Лукашэнка паскардзіўся, што не можа пайсці ў адпачынак, бо не мае віцэ-прэзідэнта і таму няма на каго пакінуць краіну нават часова. Журналісты партала «Зеркала» прааналізавалі ягоны графік і прыйшлі да цікавых высноваў. Адпачынкаў у Лукашэнкі ў шырокім разуменні гэтай з'явы сапраўды няма, але ён пераважна адпачывае больш, чым працуе. Гэтай вясной Лукашэнка двойчы злятаў да Пуціна ў Расію і аднойчы ў Азербайджан. Таксама, згодна з ягоным сайтам, у яго было 20 сустрэч і 9 паездак па ўсёй краіне. Усяго у яго было 65 публічных мерапрыемстваў. Здаецца, шмат, але не ўсё так проста. Крыніцы «Зеркала» адзначаюць, што Лукашэнка працуе каля 3 дзён на тыдзень, а астатні час праводзіць у рэзідэнцыях. Ягоная прэс-служба ў гэты час расказвае пра падпісанне дакументаў, хаця насамрэч іх кіраўнік у гэты час адпачывае. І гэта пацвярджаецца вясеннім графікам Лукашэнкі. Ён любіць ладзіць сабе свабодную сераду і адпачываць у выхадныя. Ніводнага разу у яго не было 5-дзённага працоўнага тыдня, а ў красавіку ён нават зладзіў сабе 2-дзённы працоўны графік. Атрымліваецца, што вясной у яго было 44 ці 45 працоўных дзён, а выхадных амаль 50. У якасці прыклада возьмем 30 мая. Тады Пул першага публікуе фота з тым самым матацыклам, Цяцераным і Умкам, а пасля Белта расказвае пра ухваленне Лукашэнка пагаднення аб узаемным прызнанні пасведчання ў кіроўцы з Манголіі, якое наўрад ці ён падпісваў у сваім вясковым доме ў Александрыі. Так, Лукашэнка не можа знікнуць на некалькі тыдняў. Гэта адразу будзе заўважна, але сцверджанне пра адсутнасць выхадных і летні кругласуткавую працу на карысць беларускага народа відавочнае перабольшванне.
Былому кіраўніку дзяржаўнага банка вынеслі суровы прысуд. Скончыўся працэс па справе былога старшыні праўлення Белінвестбанка Андрэя Брышцелева і іншых топ-менеджераў банка. Суд над імі праходзіў у закрытым рэжыме. Раней мы расказвалі, што Брышцелеў з паплечнікамі пракалоўся на жаданні дапамагчы аднаму бізнесмену з выдачай крэдыту, які банк не мог выдаць па ўнутраных пратаколах. Камерсант спрабаваў вырашыць пытанне асабіста праз топ-менеджераў Белінвестбанка і ўсіх затрымалі з палічным. Як паведаміла Генеральная пракуратура, Брышцелева прызналі вінаватым па даволі традыцыйным артыкуле для беларускага топ-менеджера – атрыманне хабару ў асабліва буйным памеры. Яму прысудзілі 12 гадоў калоній узмоцненага рэжыму і штраф у 80 000 рублёў. Яго падначаленых Андрэя Раманенку і Ігора Піскунова судзілі за злоўжыванне ўладай і пасобніцтва ў дачы хабару. Які прысуд ім быў вынесены, не паведамляецца. Андрэй Брышцелеў узначальваў Белінвестбанк са студзеня 17 да затрымання вясной 22 года. Цікава, што ён лічыўся пратэжэ памочніка Лукашэнкі Віктара Шэймана. Лукашэнкаўскі актывіст з гонарам заявіў, што ён рускі і расплыўся ў дыфірамбах Пуціну. Учора кіраўнік Расіі ўручаў дзяржаўныя ўзнагароды. Сярод тых, хто атрымаў ордэн дружбы, былі спявак Стас Міхайлаў, былы галівудскі акцёр Стывен Сігал, а таксама кіраўнік беларускага дабрачыннага фонду Аляксей Талай. Гэты чалавек вядомы тым, што займаецца вывазам украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый, а таксама ездзіць па краіне з матывацыйнымі прамовамі, у якіх расказвае адны і тыя ж прапагандысцкія штампы пра кіеўскую хунту, дзяцей і маці Донбаса, а таксама ухваляе рэпрэсіі супраць беларускага народа. Амаль тое ж самае ён расказаў і Пуціну, але канцоўка яго прамовы аказалася даволі нетрывіяльнай. Мы русские, с нами Бог. Служу Отечеству. Цікава, што Талай, у гонар якога ў Мінску называюць школы і пра якога здымаюць прапагандысцкія фільмы, адкрыта прызнаецца ў любві кіраўніку замежнай дзяржавы. Не даводзіцца сумнявацца, што ў выпадку ваеннай агрэсіі супраць Беларусі Талай быў бы адным з першых, хто б перамятнуўся на расійскі бок. Акрамя таго, Талай паспрабаваў перадаць Пуціну ідэю зрабіць у Маскве помнік з пераплаўленых савецкіх манет. Падобныя аб'екты спрэчнай мастацкай вартасці сталі з'яўляцца ў Беларусі, і цяпер актывіст хоча выйсці на міжнародны ўзровень. Расійскі кіраўнік паабяцаў над ідэяй Талая падумаць. Яшчэ адзін таямнічы суд з патэнцыйна дзікім тэрмінам. У мінскім абласным судзе ў пачатку чэрвеня пачнуць разглядаць працэс Рыка Крыгера. Гэта, хутчэй за ўсё, грамадзянін Германіі ці нейкай іншай нямецкамоўнай краіны, якога вінавацяць адразу па 6 цяжкіх артыкулах ад наёмніцтва да акта тэрарызму. Прычым варта адзначыць, што абвінавачванне ў наёмніцтве з'яўляецца даволі рэдкім. Праваабаронцы адзначаюць, што раней за намер паехаць на вайну ва ўкраіну беларусаў судзілі па артыкуле «Удзел ва ўзброеным фарміраванні» на тэрыторыі замежнай дзяржавы. Пра акалічнасці затрымання Рыка Крыгера і наогул пра асобу замежніка невядома нічога. Афіцыйныя ведамствы не паведамлялі ні пра затрыманне, ні пра справу мужчыны. Яму пагражае да 25 гадоў зняволення. Трагікамедыя з-пад Гродна. Там маці настойліва прасіла свайго дарослага сына ад яе з'ехаць. Маўляў, табе ўжо 25 гадоў і прыйшоў час жыць самастойна. Але ж хлопец нікуды з'язджаць не хацеў і ў выніку так пакрыўдзіўся, што абліў падлогу хаты бензінам, а пасля яе падпаліў. Але ў выніку так перапалохаўся, што пабег да суседзяў па дапамогу. Прыехалі ратавальнікі, усё патушылі і ніхто не пацярпеў. І сын у выніку ўсё ж з'едзе ад маці. Праўда, у калонію. Міліцыя завяла крыміналку за падпал, і цяпер хлопцу пагражае ажно да 12 гадоў калоніі. Адбыўся чарговы інцыдэнт на беларуска-польскай мяжы. І зноў мігранты напалі на польскіх памежнікаў. Група з 10 чалавек сутыкнулася з вайскоўцамі, і ў выніку салдат пачалі закідваць нейкімі прадметамі. Некаторым вайскоўцам прыляцела па твары. Двое памежнікаў атрымалі раны, якія давялося зашываць. Нагадаем, што на межах нашай краіны апошнім часам зноў пачаліся масавыя атакі мігрантаў на суседзяў. Фіксуецца па некалькі соцень спробаў пераходу мяжы за суткі. Нелегалы спрабуюць вялікімі групамі прарвацца з Беларусі ў Еўропу, а калі іх ловяць, то атакуюць памежнікаў. Рыгор Азаронак пахваліўся даносамі ў міліцыю. Прапагандыст не вытрымаў хвалі народнай любві і вырашыў напісаць заявы на тых, хто абражае яго ў тэлеграм-чатах. Паралельна ў сваім канале ён адключыў магчымасць каментавання. Азаронак напісаў, што сілавікі зафіксавалі ўсе электронныя адрасы і цяпер каментатараў чакае крымінальная адказнасць. Ён абяцае працягваць пісаць даносы і надалей, цытата, ад душы і з душою. Але зацяты сталініст, падобна, забыў пра досвед ягоных папярэднікаў з 30-х. Сёння ты наканец
раней, а заўтра паміж жорнамі. Прычым каму як не азаронку пра гэта ведаць, бо літаральна 3 дні таму Лукашенко намякаў яму на тое, што варта перастаць абражаць усё на свеце на сваіх эфірах. Але пакуль што папярэджанне тычылася выказванню пра Украіну. Пра ўнутраных ворагаў гаворкі не ішло, таму з імі можна рабіць усё, што заўгодна. У Беларусі зноў змяняюць крымінальны кодэкс. Як не дзіўна, пакаранне па некаторых артыкулах павінна стаць мякчэйшым. 30 мая прайшло пасяджэнне рабочай групы па карэкціроўцы крымінальнага заканадаўства пад кіраўніцтвам Ольгі Чупрыс, якая з'яўляецца намесніцай кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі і займаецца заканадаўчымі пытаннямі. Чыноўніца расказала, што ўсяго паступіла каля 350 прапаноў па змяненні нарматыўных актаў, якія рабочая група старанна прааналізавала. Для пошуку найбольш аптымальных мадэляў вывучаўся замежны досвед, а таксама крымінальны кодекс БССР 1960 года. Чупрыс заявіла, што ўжо падрыхтаваны законапраект, згодна з якім 90 складаў злачынстваў плануюць дапоўніць больш мяккімі пакараннямі, якія не звязаныя з пазбаўленнем волі. Многія з іх па цяперашніх законах прадугледжваюць толькі калонію. Нагадаем, што ў студзені гэтага года Лукашенко абураўся тым, што некаторыя атрымліваюць прысуды, якія не адпавядаюць цяжкасці злачынстваў і небяспецы асуджаных для грамадства. Відавочна, што яны будуць тычыцца пераважна эканамічных злачынстваў, напрыклад, хабару ў асабліва буйным памеры. Цяпер за гэта свеціць ад 5 до 10 гадоў калоніі і больш нічога, а магчыма, у чыноўнікаў ці бізнэсоўцаў будзе магчымасць адкупіцца і абысціся, напрыклад, хатняй хіміяй. З іншага боку, даўно вядома пра беларускую практыку, калі беларускіх мільянераў затрымліваюць, а пасля выплаты вялікіх кампенсацый вызваляюць. Цяпер жа пад гэта, магчыма, падвядуць заканадаўчую базу. Што тычыцца палітычных артыкулаў, то відавочна, што ў найбліжэйшы час ніякай адлігі не будзе. Сталініста затрымалі за палітыку, і ён ледзь не памёр за кратамі. Раней мы расказвалі пра пераслед былога дэпутата Вярхоўнага Савета СССР і камуніста-даносчыка Мікалая Петрушэнкі. Пару месяцаў таму яго затрымалі за рэпост допіса СМІ, прызнанага экстрэмісцкім. Пенсіянер быў упэўнены, што справа разваліцца, бо той самы перадрук быў зроблены, каб раскрытыкаваць палітычных апанентаў. І сапраўды, першы суд скончыўся на яго карысць. Справу адправілі на дапрацоўку, але ў выніку Петрушэнку прысудзілі 10 сутак арышту. На 7-е суткі ў зняволенні ў яго адкрылася прабадная язва. Менавіта з-за такога дыягназу загінуў за кратамі мастак Алесь Пушкін, але камуніста паспелі даставіць у бальніцу і выратаваць ад смерці. Вось такія навіны пятніцы. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. А таксама не прапусціце наш новы сюжэт у нядзелю. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ўжо летам.